Добры вечар, паважаныя сябры. Вось і адыходзіць 2025 год. Цікавы быў год. Розных падзей шмат было. Я спадзяюся, што наступны 2026 год прынясе нам усім яшчэ большай радасці і дабраты. Жадаю вам, каб усе вашы мары і думкі збыліся. Віншую вас з надыходзячым Новым годам. Жадаю вам усяго самага-самага найлепшага. Ну і на заканчэнне, як вядома, верш. Верш будзе такі вось вясёлы, навагодні. «Навагоднія ялінкі». Добры вечар, шчыры вечар. У чаканні ўвесь народ. Час ляціць, нібыта вецер. Хутка прыйдзе Новы год. Ярка свецяцца ялінкі лямпачкамі ланцужкоў, і бліскучыя сняжынкі зіхацяць з усіх бакоў. З верхавіны зяе зорка. Не адзінічы паверх, быццам спрытная вавёрка зацягнула іх наверх. Да прыроды тут пытанне: ну дзе ж падзелася зіма? Устаць на лыжы ёсць жаданне, толькі снегу не, няма. Дзед Мароз, нам з Антарктыды прывязі на свята снег. Зайграюць краявіды, дзецям радасць, рух і смех. А жывуць тады ўзгоркі, санкі з дзецьмі хутка ўніз. Разнясецца крык іх звонкі. Навагодні нам сюрпрыз. Усяго вам добрага. У новым годзе самае галоўнае здароўе і што было у вас усё як мага найлепей. Да сустрэчы.